з рамана Івана Шамякіна «Глыбокая плынь». У час, калі неба на ўсходзе стала ярка-ружовым і згаслі апошнія зоркі, яны прыйшлі ў межы. Гэта вялікая вёска, расцягнутая больш чым на 2 кіламетры, адным сваім канцом упіралася ў пушчу. Крайнія хаты стаялі амаль пад высокімі соснамі, шышкі і хвоя заляталі ў двары. Яны зайшлі ў лес, заляглі ў канаве, якая была мяжой паміж пушчай і полем, прыслухаліся, было ціха. Толькі дзесьці ў другім канцы вёскі, часта і неяк трывожна, мычала карова. Лясніцкі насцярожыўся. «Не падабаецца мне гэтая цішыня», – задуменна сказаў ён. «Звычайна ў такі час вёска прасыпаецца. Рыпяць жураўлі, брычаць цыбаркі, пераклікаюцца суседкі. Так, а тут нешта...» Ён паглядзеў на ўсход, хвіліну памаўчаў. «Я ж сам па сутнасці мяжанін. 7 год батрачыў тут у кулака, у бацькі таго самого Храпкевіча. Пасля іх пачастунку тыдзень есці не хочацца». Лясніцкі засмяяўся і вылез з канавы. Рушыў праз гароды да хаты Уліты Грэбневай. Але ўжо ў яе агародзе да іх слыху даляцела нейкае перарывістае галашэнне.